За 80 гадоў брэсцкая мытня вырасла і колькасна, і якасна. Сёння ў яе структуры 10 мытных пастоў, 24 пункты мытнага афармлення. У суткі тут афармляюцца больш за 1200 чыгуначных вагонаў, 1500 аўтапаездоў, больш за 5000 легкавых аўтамабіляў, звыш 20 тысяч грамадзян. Брэсцкая мытня зарэкамендавала сябе як надзейны фарпост не толькі Беларусі, але і ўсяго Еўразійскага эканамічнага саюза. Толькі за апошнія 5 гадоў супрацоўнікі мытні прадухілілі ўвоз у краіну небяспечных наркатычных сродкаў і псіхатропных рэчываў агульнай вагой больш за тонну. Акрамя барацьбы з кантрабандай і адміністрацыйнымі правапарушэннямі, мытня вырашае задачу па стварэнні умоў, якія спрыяюць больш хуткаму тавараабароту. У брэсцкай мытні створана інфраструктура, якая забяспечвае транзітную прывабнасць транспартных калідораў. Пункты пропуску аснашчаны сучаснымі сродкамі тэхнічнага кантролю, камп'ютарызаваны па апошняму слову тэхнікі. Дзейнічаюць і сістэма зялёнага і чырвонага калідораў электроннай чаргі. Сёння тысячны калектыў брэсцкай мытні прымае шматлікія віншавання. Урачыстасці з нагоды 80-гадовага юбілею адбудуцца 26 лістапада.